мой! Калі разлівалася наша рака, на паплавах зацвітала лотаць. Ад вёскі да вёскі залаціста-жоўтае мора. Прыгрэе сонейка, а між кветак гуляе, плешчацца рыба. А па вечарах салаўі ажно заходзяцца. Тут, пад скляпеннямі старой клуні, у вёсцы, дзе ўсё жыццё ствараў сваю драўляную энцыклапедыю, Мікалай Тарасюк, сцэны са спектакля аб ім і яго збіральным вобразе мужычка ўспрымаюцца асабліва. Эфект прысутнасці пераносіць гледача ў розныя этапы жыцця селяніна. Польскі час, саветы, фашысцкая акупацыя. Кому-то очень тяжело эта история далась, кого-то стороной она обошла. Но то, что сегодня они показали в своем спектакле, что вот эти люди, которые здесь прошли все эти вот испытания, они остались верны своим историческим корням. Прымеркаваная да 85-годзе з дня нараджэння стойлаўскага майстра п'еса, аднак не толькі і не столькі пра Мікалая Тарасюка, гаворыць яе аўтар, паэт і журналіст Мікола Пракаповіч. П'еса пра памяць. Пра памяць, пра якую дбаў сваёй творчасцю, усім сваім жыццём Мікалай Тарасюк. Бо дзеля чаго ж ён рабіў гэтыя свае працы і гаварыў пра гэтыя працы? Пра жыццё вяскоўцаў сваіх, пра жыццё землякоў. Унікальную батлейку яе персанажаў стварылі народныя майстры з грамадскага аб'яднання «Тур». Увасобіць тэатральную дзею дапамагла актрыса брэсцкага тэатра «Лялек» Тамара Тывасян. Ну а галоўныя ініцыятары і стваральнікі ўсяго таго, што адбываецца сёння на апусцелай з зыходам Мікалая Тарасюка вёсцы і што можна назваць сапраўдным рэнесансам гаспадары аграсядзібы Стулы – Ларысы і Александр Быцко. Они играли вот так, как, наверное, не сыграл бы никто из профессионалов. Потрясающий совершенно спектакль. Хотя я россиянин, я просто преисполнен чувств и гордости за то, что есть люди, которые любят свою спадщину и готовы отдать ей всю свою душу. Не даць растварыцца ў небыцці складанай, але багатай гісторыі гэтай вёскі. Галоўнае, дзеля чаго створана тут аграсядзіба, гавораць яе гаспадары і па сумяшчальніцтве акцёры. Пачынаюць вяртацца нашчадкі ў гэтую вёску. Менавіта рэнесанс, які мы ладзілі ў 14-м годзе, ён абсалютна мае вялікі пост. Спрацаваў. Вы спрадзіцеся, тое, што было слівамі заросшае, і оно все як бы нараджаецца. Мне здаецца, што Тарасюк глядзіць на нас з нябёсаў, і я думаю, што вельмі гэтаму всему радуецца. Калі тебе гэта цікава, калі гэта твоё, складанасці ты не заўважваеш. Калі да нас прыязджаюць людзі і кажуць, гэта вы зрабілі, і гэта вы зрабілі, і гэта вы, а калі вы гэта зрабілі? Да, мы працуем на працы 5 дзён у тыдзень, прыязджаем на 2 дні і змагаемся. Наглядное пацверджанне рэнесансу ў стойлах цяпер можна пабачыць на вясковых вуліцах. Можно сказать, я здесь самореализуюсь как мужчина. Вот здесь я чувствую себя на своем месте. То, что сделано своими руками, оно как бы радует душу. А когда я в городе, я канцелярская крыса. Если есть возможность, мы всегда здесь. Мне нравится тишина, уют, покой. Просто мы здесь отдыхаем душу. Аліса Грыгарчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».